Скандальная поездка Славаміра Мэнцэна ва Львоў. Польшча збіраецца дэпартаваць мігрантаў. І зноў Славамір Мэнцэн, кандыдат рвецца ў другі тур прэзідэнцкіх выбараў. Гэта падкаст зроблена ў Польшчы, з вамі зноў Максім і Кірыл. Калі мы з табой рыхтаваліся да здымак, я казаў, што гатовы адстойваць пазіцыю, што Славамір Мэнцэн пойдзе ў другі тур выбараў. Пакуль, наколькі я разумею, гэта хутчэй вельмі пазітыўныя фантазіі і хутчэй фанату канфедэрацыі, але ўсё ж такі, чаму для гэтага ёсць усе падставы? Было одно даследаванне грамадскай думкі, пра якое мы казалі ў нашым мінулым выпуску, дзе сенсацыйна Славамір Мэнцэн патрапіў у другі тур выбараў, так, то бок заняў першае месца. З вынікам каля 20% нават. Вось. У мінулым выпуску я таксама казаў, што гэта даследаванне, якое не выклікае нікага вялікага даверу, бо гэтае даследаванне гэта інтэрнэт-даследаванне, інтэрнэт-галасаванне. То бок тут, скажам так, ёсць такі фактар, што маглі прыняць у ім удзел людзі, якія фактычна, напрыклад, не маюць права галосу. Напрыклад, гэта маглі быць падлеткі, сярод якіх Славамір Мэнцэн вельмі і вельмі папулярны. Але ж, нягледзячы на тое, што гэта не вельмі такое валіднае даследаванне, усё ж такі, гэта ж не проста праз адно даследаванне, так людзі кажуць, а гэта тренд. Славамір Мэнцэн набірае, каб патрапіць у другі тур. То бок гэта, ўсё часцей пра гэта кажуць, так, пакуль што з жартамі, але, а раптам? Наколькі гэта магчыма? Абсалютна выключаць гэтага немагчыма. І тут ты маеш рацыю. Славамір Мэнцэн, ягоная кампанія набірае абароты, ягоная падтрымка ўвесь час паволі расце. І гэта выразны бачны тренд. Вось, пра гэта ўжо можна адкрыта казаць, што гэта менавіта тренд. Гэта не проста нейкі выпадак. Але акрамя вось гэтага даследавання, пра якое мы ўжо казалі, варта паглядзець яшчэ на сумарныя вынікі з даследаванняў за ўвесь месяц. Вось мы зараз нават выведзем тут на экран такі графік, дзе бачна сярэдняя падтрымка з усіх даследаванняў за месяц люты. І там усё ж такі паміж кандыдатам права і справядлівасці Карлем Наўродскім і Славамірам Мэнцэнам даволі выразная розніца ёсць. Але пры гэтым яна ўсё ж такі ўвесь час скарачаецца. Я нават бачыў інфармацыю ад людзей, якія займаюцца сацыялогіяй так вельмі сур'ёзна, і якія, напрыклад, працуюць з рознымі мадэлямі, якія паказваюць верагоднасць тых ці іншых падзей у падтрымцы кандыдатаў. Дык вось, калі яшчэ прыкладна, скажам так, 2 месяцы таму верагоднасць таго, што Славамір Мэнцэн патрапіць у другі тур была значна меншая за 1%, то бок гэта былі сотыя долі адсотка, то цяпер гэта ўжо 2-3%. То бок, насамрэч, гэта вялікі рост, і калі гэты тренд будзе працягвацца далей, то ўсё робіцца насамрэч даволі магчыма. Магчыма, мяне зараз дэпартуюць з Польшчы, але вось вам шчырае прызнанне. Я толькі нядаўна пазнаёміўся з сусветам ведзьмара Анджэя Сапкоўскага. Я прачытаў першую кнігу з 9 і хутка пайду за новай. Проста для маштабу, наколькі гэта папулярны і важны фантастычны сусвет. Пра прыгоды ведзьмара ёсць кнігі, ёсць фільмы, серыялы, нават мюзікл і коміксы. Ёсць вельмі папулярная камп'ютарная гульня, і упэўнены, што гэта не ўсё. Анджэй Сапкоўскі атрымаў сусветную прэмію фэнтэзі за пажыццёвы ўнёсак. Зразумела, што гэта за ведзьмара. А дзякуючы выдавецтву Янушкевіч, сусветам ведзьмара можна пазнаёміцца і на беларускай мове. Пераведзена ўжо 4 кнігі з 9. Зараз у выдавецтва праходзіць татальная распрадажа на Амазоне, таму хутчэй пераходзіце па спасылцы ў апісанні і замаўляйце сябе ведзьмара. У чым сакрэт такога поспеху? Пра што я ўжо казаў у мінулым выпуску, гэта сапраўды слабасць кандыдата права і справядлівасці. Это па-першае. Па-другое, тое, пра што я ўжо некалькі разоў паўтараў у нашым падкасці, гэта што там, дзе двух щебе, там трэці кужыста. Стомленасць людзей ад гэтага падзелу права і справядлівасці грамадзянская платформа выцякае ў растучую падтрымку трэцяга кандыдата. Гэта такая, альтэрнатыва для Польшчы. Як АФД ў Германіі, то тут альтэрнатыва для Польшчы. Так? Гэта альтэрнатыўны кандыдат пратэсту супраць гэтых эліт, так, якія кіравалі і кіруюць Польшчай. Права і справядлівасць усё ж такі даволі вялікай часткай маладых людзей успрымаецца як партыя, у польскай мове ёсць такое слова дзядовска. Так? То бок, яны кіравалі Польшчай 8 гадоў,
Вось ёсць вялікі багаж памылак, вялікі багаж афер, скандалаў, якія накапіліся, і гэта людзям таксама не падабаецца. Ну і ёсць яшчэ трэці фактар, які вельмі і вельмі важны. Канфедэрацыя для ўсё большай колькасці людзей пачынае выглядаць як нешта зусім свежае. Яны ніколі не кіравалі Польшчай. Яны яшчэ не былі правераныя гэтым кіраваннем Польшчы. І ўсё большая і большая колькасць людзей пагаджаюцца з тым, што гатовыя даць ім шанец, магчымасць паспрабаваць пакіраваць гэтай краінай. Ну, тут важны дысклеймер, што гэта вельмі правыя па поглядах людзі. Не толькі, дарэчы. Я казаў, калі нават яшчэ недзе на самом пачатку нашага падкасту, што канфедэрацыя гэта вельмі неаднародная палітычная маса. Так? То бок гэта не тое, каб адна партыя, якая мае нейкую пабудаваную ідэалогію сваю. Так? Гэта некалькі розных партый і рухаў. Так? І на дадзены момант, скажем так, пасля таго, як яны ачысціліся ад Гжэгажа Браўна, пана з гашніцай, так? Скажем так, яны крыху злагодзіліся, але ўсё ж такі там ёсць дзве найвялікшыя групы. Перадусім, гэта лібертарыянцы, якія згуртаваныя вакол асобы Славаміра Мэнсена. І ёсць рух нарадовы, то бок нацыяналісты. Канечне, не трэба іх блыцаць з фашыстамі, там нічога супольнага не маюць. Але гэтая група згуртаваная вакол Кшыштафа Босака. То бок, насамрэч, канфедэрацыю падтрымліваюць не толькі людзі вельмі правых поглядаў. Гэта, напрыклад, могуць быць людзі, якія за большыя свабоды гаспадарчыя, эканамічныя. Так? Это можа быць вялікая колькасць прадпрымальнікаў, бо вялікай і вельмі важнай часткай наратыву канфедэрацыі з'яўляюцца падатковыя справы. Так? То бок ніжэйшыя падаткі, меншы удзел дзяржавы ў эканоміцы, ну і гэтак далей, і гэтак далей. Так? Ну і менавіта гэтыя пункты намагаецца спісаць Карл Наўроцкі. Можа быць нават дзіўна, але ў канфедэрацыі, сярод выбаршчыкаў канфедэрацыі ёсць вялікая колькасць людзей, якія, напрыклад, падтрымліваюць грамадзянскія партнёрствы. Ім это ўвогуле не перашкаджае. Так, ім перашкаджаюць там нейкія там іншыя рэчы, там звязаныя з рухам ЛГБТ, напрыклад. Так, але, напрыклад, грамадзянскае партнёрства для іх гэта акей. Бо гэта часта вельмі маладыя людзі, і яны ўжо дараслі ў крыху іншым асяроддзі з крыху іншымі наратывамі. Так? Але ім вельмі падабаецца менавіта гэта, у Польшчы кажуць вольнашчовцы, то бок лібертарыянізм. Так, то бок такі крыху эканамічны анархізм, скажем так. Мы сёння шмат размаўляем пра Славаміра Мэнсена, а распавядзі, дзе ён нарадзіўся. А нарадзіўся Славамір Мэнсэн у горадзе Торань. Гэта вельмі прыгожы горад у Куяўска-Паморскім ваяводстве Польшчы. Таму я думаю, што гэта проста выдатная нагода, каб пазнаёміцца з ім бліжэй. Сам Торань гэта адзін з найстарэйшых гарадоў Польшчы, які атрымаў гарадскія правы ў 1232 годзе. І, дарэчы, у дадзены момант гэты горад з'яўляецца адной з 2 сталіц Куяўска-Паморскага ваяводства. Ад Варшавы да Тораня ўсяго толькі 250 кіламетраў. І даехаць туды можна цягам прыкладна 3 гадзін па трасе А2 і Е75. А бліжэй пазнаёміцца з Польшай нам дапамагае польская аўташкола Дэніс Драйв. Створаная беларусамі аўташкола працуе ў Варшаве і ва Ўроцлаве. І там можна вывучыцца на правы ці палепшыць свае скілы за стырном. Усе патрэбныя спасылкі вы ведаеце дзе. У апісанні пад гэтым відэа. І, дарэчы, акрамя Славаміра Мэнсена, Торань даў Польшчы шмат іншых вядомых людзей. Сярод якіх, канешне, у першую чаргу варта ўзгадаць Мікалая Каперніка, вядомага польскага астранома. У Торані дагэтуль знаходзіцца дом, які належаў да сям'і Капернікаў. І ў дадзены момант там знаходзіцца музей. І калі вы даедзеце да Тораня, дзякуючы аўташколе Дэніс Драйв, то абавязкова пашпацыруйце па старым горадзе, дзе проста неверагодная колькасць вельмі прыгожых помнікаў архітэктуры, сярод якіх вежа ратушы, касцёл Святога Духа і рыначная плошча. І таксама ў Торані проста абавязкова трэба скаштаваць лакальны прысмак. Ой, дарэчы, я каштаваў. У Варшаве, правда. Так, можна набыць... Не, мне прывезлі з Тораня. Да. Мне здаецца, што можна набыць у нейкіх спецыялізаваных крамах. Не, мне было прыемна, мы запісвалі іншы падкаст, і у нас было ў гасцях дзяўчына з Тораня, яна прывезла нам пернікі. Здраджвае мяне ў іншым падкасце. Гэта было да цябе. Гэта было ріле вельмі смачна. І яшчэ адна важная у кантэксце нашага падкаста цікавостка. Торань з'яўляецца сталіцай медыа-імперыі, якой кіруе ойчыц Тадеуш Рыдзек. Гэта такі святар, які вельмі цесна звязаны з правам і справядлівасцю ў першую чаргу. Ён збудаваў сапраўдную медыа-імперыю, у склад якой уваходзіць, напрыклад, тэлевізія Трвам,
ці рэлігійнае радыё Марыя. Тадеуш Рыдзак з'яўляецца вельмі супярэчлівай і яскравай фігурай у польскай палітыцы, і мы дакладна яшчэ будзем узгадваць яго ў нашым падкасці. На жаль, менавіта ў Торуні пакуль што нельга вывучыцца на правы ў аўташколе Дэніс Драйв, але можна ў Варшаве ці ва Ўроцлаве. І, як вы ўжо ведаеце, усе неабходныя спасылкі і кантакты ў апісанні пад гэтым відэа. Пра падаткі зразумела. Ёсць іншая даволі вострая, не даволі, вельмі вострая тэма, на якой вельмі моцна гуляе Славамір Мэнсон. Гэта антыімігранцкія настроі і канкрэтна антыукраінскі. Давай распавядзем, што тут адбываецца. Антыукраінскі наратыў у Славаміра Мэнсона вельмі выразны. Ён не ўзяўся ніадкуль. Вось яны маюць даследаванне фокуснае. Я нават там ведаю інсайт, што яны выкупілі. Скажем так, хлопцы вырашылі сэканоміць грошы і зрабілі вельмі вольную рэч. Яны выкупілі крыху старэйшыя даследаванні, якія рыхтаваліся для іншых партый. Вось, і выкупілі, скажем так, сухія дадзеныя статыстычныя. І яны перад сабой проста маюць, вось, скажем так, зрэз думак польскага грамадства. Так? І яны вельмі умела адаптуюць вось, свае погляды, свой наратыў, які яны кажуць, так, пад погляды канкрэтных груп людзей. То бок яны вельмі добра гуляюцца ў таргетаванні. Вось, і, дарэчы, Славамір Мэнсон, вялікая частка поспеху ягонай кампаніі, ён выконвае ў дадзены момант проста тытанічную працу па тым, што ён увесь час у дарозе. Вось, у яго, наколькі я бачу, такая мэта проста наведаць усе павятовыя гарады Польшчы. Вось, гэта вялікі аб'ём працы. Вось. Плюс яны ўмеюць лічыць грошы. Усе гэтыя сустрэчы робяцца, як кажуць па-польску, пад хмурком, на свежым паветры. То бок, прыязджае Славамір Мэнсон са сваёй камандай ў нейкі гарадок, дзе жыве, напрыклад, там, не ведаю, 10 ці 20 тысяч чалавек. Прыходзіць на рыначную плошчу. І якое б ні было надвор'е, яны проста ставяць невялічкую сцэну за невялікія грошы. Невелічкая трыбуна, гукаўзмацняльная апаратура, і пайшло-паехала. І людзі стаяць, прыходзяць, слухаюць, абмяркоўваюць. У канфедэрацыі ёсць две вельмі важныя рэчы, якія яны таленавіта робяць. Гэта вось менавіта непасрэдны маркетынг, так, то бок сустрэчы з выбаршчыкамі. Нават часам гэта там сустрэчы пры піве нейкім там, так, у пабах, барах. Вось. І канечне, інтэрнэт. Так, Славамір Мэнсон быў, ёсць, застаецца, і нішто не ўказвае на то, каб гэта змянілася, ён застаецца каралём тык-тока. Так, а ягоная каманда, канфедэрацыя, яна вельмі выразна бачна ў іншых соўшал-медыях, то бок, напрыклад, той же Твіттер. Вось, у мяне стужка ў Твіттары на там 70% польская, вось, і я бачу вельмі шмат таго, што пішуць палітыкі канфедэрацыі. Яны вельмі актыўныя. Іншая справа гэта змест, бо там, насамрэч, вельмі шмат фэйкаў. Давай яшчэ раз пра Украіну. Вось, навошта ўвогуле Мэнсону ехаць ва Львоў? Ён загуляў на эмоцыях антыукраінскіх. Ён паехаў ва Львоў, ён падышоў пад помнік Бандеры. Так, а гэта тыя эмоцыі, якія, негатыўныя менавіта эмоцыі, на якіх вельмі лёгка можна пагуляць, бо мы ў адным з нашых выпускаў ўжо раз так крыху больш падрабязна казалі пра справу з валынскай трагедыяй, так, і ён проста выкарыстоўвае гэта наратыў. Я абсолютна не здзіўлены, чаму яны гэта робяць. Вось, гэта дакладна дае яму палітычныя балы. І нават, напрыклад, ёсць такая арганізацыя ва ўкраіне «Міратворац», так, якая ўносіць людзей, скажем так, варожыя персоны, так, для украінскага народа. Так, гэта не дзяржаўная арганізацыя, так, але ўсё ж такі. Яго ўнеслі адразу ў гэты спіс. Ось. Гэта дакладна дадало яму балаў сярод ягоных выбаршчыкаў, ось, якія настроены вельмі выразна і моцна антыукраінскі. Наколькі гэта нейкі, не ведаю, сухі разлік, што вось зараз тэма Украіны быццам бы і так на слуху, розныя меркаванні, ці правільна паступіў Зеленскі на сустрэчы з Трампам, ці не. І вось ён менавіта ў гэты момант моцна атакуе украінцаў. Ён едзе ва Львоў, ён сварыцца з мэрам Львова, ён дае інтэрв'ю, гэтак далей, ён шмат піша ў Твіттер, зразумела. Наколькі гэта вось план, не ведаю. Яны выкарыстоўваюць сітуацыю, так званы хайп.
Ось гэтая тэма зараз яна просто паўсюль навокал у топе абсалютна. СМІ таксама накручваюць гэтую тэму, ну і таму ён просто вось карыстаецца гэтай магчымасцю, што насамрэч не дзіўна. Ці працуе гэта на польскае грамадства? Ну на ягоных выбаршчыкаў гэта дакладна можа працаваць. Варта памятаць таксама пра тое, што далёка не ўсё, што кажуць палітыкі, гэта праўда. Гэта тычыцца не толькі Славаміра Мэнсона, гэта тычыцца і іншых таксама палітыкаў. Ось, але выразна бачна, што часам ёсць маніпуляцыя. Ось, напрыклад, Славімір Мэнсон сцвярджае, што Польшча выдаткуе на падтрымку украінцаў больш грошай, чым яны прыносяць у бюджэт. Ось, і на жаль, я спрабаваў пашукаць статыстычныя дадзеныя, калі б пацвердзіць гэта, насамрэч я гэтага не знайшоў. І тое, што я бачыў з дадзеных, напрыклад, польскага дэпартаменту статыстыкі, то бок ГУС, то гэта не пацвярджаецца. Польшча зарабляе на мігрантах, так, то бок узносы ў ЗУС, узносы ў падатках, непасрэдныя падаткі ці ўскосныя падаткі, усё гэта нет дае ўсё ж такі прыбытак. І, там, скажем так, даволі вялікі насамрэч прыбытак. Гаворка ж не толькі пра украінцаў. Увогуле ёсць проста антымігранцкі наратыў, скажем так. І гэта тычыцца не толькі палітыкаў права і справядлівасці, гэта тычыцца ўжо насамрэч усіх палітыкаў, акрамя што там левых. Вось платформа таксама на гэтым карыстаецца ў дадзены момант. Але таксама права і справядлівасць, напрыклад, робіць. Адзін з палітыкаў канфедэрацыі на партале X, то бок у Твітары, апублікаваў сенсацыю, што ў Быдгашч прыляцеў самалёт з Нігерыі, якога няма на флайт-радара. І нават дабавіў фатаграфію, дзе нейкія цёмнаскурыя людзі на фоне самалёта. О, я бачу гэта. Так, і гэта паляцела ў свет, быццам бы урад Дональда Туска патаемна прывозіць мігрантаў у Польшчу. З Германіі, зразумела. З Нігерыі яшчэ горш, чым з Германіі. Ось. Але аб чым гаворка? Справа ў тым, што ў Быдгашчы там невялічкі аэрапорт, там не летае шмат самалётаў, але там вялікая авіяцыйная база авіяремонтная. Вось самалёт, які прыляцеў з Нігерыі, ён належыць да еўрапейскай кампаніі. Ён быў дадзены ў лізінг нігерійскім авіялініям. Яны прилетели, каб зрабіць тэхнічны агляд. Ось, здаецца, нават лізінг там скончыўся. Ось, карацей, калі нехта быў і ці будзе некалі ў аэрапорце у Быдгашчы, то можна пабачыць дзесяткі самалётаў, якія стаяць на ремонце. Ось, то бок тут няма нейкай сенсацыі дакладна няма. Гэты наратыў антымігранцкі, ён вельмі яркі, і ён расце ўвесь час, і палітыкі гэта выкарыстоўваюць у кантэксце выбараў, гуляючы на палярызацыю і на тым, каб у людзей узбудзіць нейкі страх, што вось нам пагражае нейкая небяспека, трэба вось браць справу ў свае рукі, так, ісці і галасаваць. У мінулых выбарах, скажем так, крыху дальшых, чым вось апошнюю, але выбары, напрыклад, 2020 года, выбары 19 года ў Сейм, тады, напрыклад, быў падобны наратыў супраць ЛГБТ. Так, і даходзіла ўжо проста да нейкай істэрыі такой у наратыве менавіта правых палітыкаў, што ўсё тут проста вось нас зараз гвалціць пачнуць. Як толькі выбары скончыліся, тэма знікла. Ось. Таксама я спадзяюся, што з гэтымі выбарамі можа быць прыкладна так жа. Што калі выбары скончацца, то палітыкі проста перастануць практычна гэта выкарыстоўваць, бо ўжо не будзе патрэбы. Ці трэба нам, мігрантам, больш хвалявацца? Ну, перадусім, як я ўжо паўтараў у нашым падкасці, што калі ты мігрант, то калі ласка, шануй гэтую краіну, паважай традыцыі гэтай краіны, паважай жыхароў гэтай краіны, якія тут жывуць. Бо мы ўсё ж такі тут прыехалі не да сябе, вось гэта іхняя краіна. Найлепшае, што можам зрабіць, гэта ўбудавацца ў гэтае грамадства, але не па прынцыпе таго, што мы будзем перашкаджаць, а стаць часткай іх і паказаць ім, што мы дакладна ім не пагражаем. І, што галоўнае, вучыце польскую мову. Хто памятае, дзе трэба вучыць, той памятае. Так, дакладна. А як тое, што
вось Зеленскі, Трамп, вось гэта ўсё ўплывае на стаўленне да ўкраінцаў, бо падаецца, што я па меншай меры бачыў нейкія відэа, дзе ёсць ужо маршы нейкія, ну ці мітынгі ў падтрымку Украіны ў ЗША, еўрапейскія палітыкі там нешта пішуць. Ці не паляпшае гэта стаўленне да ўкраінцаў? На мой погляд, гэта можа нават пагоршаць стаўленне да ўкраінцаў. Тое, што адбываецца, яно вельмі добра кладзецца на тыя стэрэатыпы наконт Зеленскага, наконт украінскай вайны, на украінска-расійскай вайны, якія укшталтаваліся так у вось апошнія там 2 гады, скажем так. І стаўленне да самога Зеленскага ў Польшчы яно паступова робіцца ўсё горшым і горшым. Ось. І тут не дапамагаюць, напрыклад, такія рэчы, вось як быў візіт Зеленскага ў Варшаву, дзе такія, скажем так, вельмі непэўныя адказы на пытанне пра валынскую трагедыю, пра эксгумацыю і так далей. Гэта ўсё гуляе ў мінус. Тое, што вось адбываецца вакол Украіны на міжнароднай арэне, яно дакладна гуляе на руку менавіта правым палітыкам. І не толькі ў Польшчы, але агулам проста вось па ўсім свеце, ва ўсёй Еўропе дакладна. А ці не бачыш ты пагрозы, што польскае грамадства стане моцна антыэмігранцкае? Мне здаецца, што сітуацыя можа быць падобная, як была ў Великабрытаніі. Ось мы ж рабілі выпуск так пра то, як самі палякі сталіся ахвярамі ось такога мерзотнага хейту, так, які быў у брытанскім грамадстве. Ці магчыма, ну вот паўтарэнне гэтага ў Польшчы? Мы зараз знаходзімся у сярэдзіне такіх падзеяў, так. Але нават нашыя гледачы ў каментарах пад тым выпускам вось пра ксенафобію, там, памятаю, быў адзін каментар, вось мы яго зараз вывезем на экран, дзе адзін з нашых гледачоў, які жыве ў Великабрытаніі, дарэчы, напісаў, што вось у дадзены момант усё нармальна. І я пацвярджаю гэта. У тым выпуску мы распавядалі пра сітуацыю 10-гадовай даўніны прыкладна, так? Вось, і ў той момант настроі антыпольскія, антыэмігранцкія былі проста на такім піку, і гэта было вось, ну, бурліла настолькі, ну, ты насамрэч памятаеш, нашых гледачаў, я думаю, памятаеш, што даходзіла проста да нейкіх абсурдных і сапраўды вельмі мерзотных рэчаў. Прайшоў рэферэндум, яшчэ гэтая вось горка, скажем так, гэтых антыэмігранцкіх настрояў была, але пасля проста схлынула ўніз. І ў дадзены момант, насамрэч, ось, нават на сваім уласным прыкладзе я ведаю, што ў Великабрытаніі ўсё ўжо стала нармальна. Вярнулася прыкладна да таго, што было да вось гэтай кампаніі. Прыкладна таго самага я чакаю, спадзяюся, у Польшчы. Ось. Прайдуся выбары, мяне яшчэ парачка месяцаў, палітыкі перастануць нагнятаць вось гэтую істэрыю, так, і грамадская думка крыху больш устаканяцца, так, і людзі супакояцца, і гэта ўжо не будзе выклікаць такіх яскравых эмоцый. Нядаўна выйшаў рапарт па злачынствах мігрантаў у Польшчы, і з гэтага рапарта вынікае, што быццам бы, ну вось так, вынікае тэглайн, што ўкраінцы больш за ўсё робяць злачынстваў сярод мігрантаў у Польшчы. Гэта калі не ўдавацца ў дэталі. Вось распавядзі пра дэталі. Гаворка ідзе пра абсалютныя лічбы. У абсалютных лічбах украінцы так на першым месцы з выразным адрывам. Але варта памятаць, што украінцы гэта велізарная і аграменная група, найвялікшая група мігрантаў у Польшчы. Калі агулам паглядзець на статыстыку, то агулам сярод мігрантаў вось гэты каэфіцыент злачынстваў, так, на там, скажем так, на 1000 ці 10 тысяч чалавек, ён прыкладна такі ж самы і нават ніжэйшы, чым сярод палякаў. Вось. Але калі раскласці вось гэтыя дадзеныя па ўкраінцах, грузінах і беларусах. Давай просто пазначым, што ўкраінцы на першым месцы па абсалютных лічбах. Па абсалютных лічбах ўкраінцы на першым месцы, грузіны на другім і беларусы на трэцім. Вось так вось, беларусы злачынцы. Калі гаворка пра вось каэфіцыенты гэтыя, так, то беларусы і ўкраінцы прыкладна на адным узроўні і ніжэй, чым вось агулам польскае грамадства, так. Ну і насамрэч мы памятаем структуру, напрыклад, беларускіх мігрантаў, што там вельмі вялікая колькасць людзей з кваліфікацыяй, так, то бок, ну там айцішнікі, не толькі айцішнікі, там і лекары, і кіроўцы, і гэтак далей, і гэтак далей. Ці хочаш ты сказаць, што айцішнік не можа быць злачынцам? Не, канечне, кожны можа быць злачынцам. Вось, кожны можа быць злачынцам, але ўсё ж такі менш адсотак людзей, напрыклад, якім цяжэй знайсці сабе працу і гэтак далей, бо, ну, вельмі часта людзі адважваюцца рабіць нейкія злачынства, прыціснутыя да сцяны, так, праз сваю жыццёвую сітуацыю, напрыклад. Так. Ось. Але ёсць адна група мігрантаў, якая вельмі моцна выдзяляецца на гэтым фоне.
гэта мігранты з Грузіі. Ось, і насамрэч у кантэксце выбару мы ўвесь час гаворым пра антыукраінскі наратыў, але ў апошнія пару тыдняў вельмі выразна бачны пачаў быць антыгрузінскі наратыў. Нават ёсць усё больш выразныя галасы, што трэба адмяніць безвіз. Ого, я гэтага не чытаў. Так, што трэба адмяніць безвіз для менавіта Грузіі, бо цяжка сачыць за мігрантамі, няма нейкай такой праверкі, ведаеш, перад тым, як чалавек прыедзе, так? І што вялікая колькасць прыязджае сапраўды злачынцаў. Ну і насамрэч, статыстыка паказвае, што вось гэты каэфіцыент злачынстваў сярод грузінаў, ён проста у некалькі разоў вышэйшы. У шмат разоў нават. Ну і самае, наколькі я разумею, папулярны выраз вось пра нейкія злачыннасць, гэта вось гэтыя грузінскія гэнгі, прыступныя групоўкі, якія вось арудуюць амаль што па ўсёй Польшчы. Так, я вось у апошнія дні і рыхтуючыся да выпуску, я там пачытаў шмат там статыстыкі, паглядзеў, што пішуць, і так, сапраўды, і не толькі ў Польшчы. Ёсць вялікая праблема з арганізаванай злачыннасцю. Так. І менавіта сярод грузінаў. Чаму так, я не буду ацэньваць грузінскі народ, але проста відавочна, што прыехалі нейкія гастралёры, скажем так, якія, скажем так, на гастрольныя выступы па Еўропе. Але давай абавязкова зробім дисклеймер, што гэта не што ўсе грузіны і грузінкі злачынцы. Не, канешне, абсолютна не, проста відавочна, што сярод агульнай масы абсолютна нармальных людзей, якія займаюцца бізнесам, ведуць, напрыклад, рэстараны, там пекарні грузінскія, іх шмат у Варшаве, так? У дадзены момант крыху менш ужо зрабілася, але ўсё ж такі, так? Вось гэта людзі, якія чэсна працуюць, плацяць падаткі і так далей, так? Але проста прыехала вось і таксама даволі выразная група людзей, якія прыехалі рабіць рэчы дрэнныя, так? І, напрыклад, нават калі мы паглядзім на тыя, якія тыпы злачынстваў, так? То, напрыклад, сярод беларусаў, дарэчы, сябры, мейце на ўвазе, кіраванне машынай пад уплывам алкаголю. Ай-яй-яй. Ад мяне атрымаеце, сур'ёзна. Не рабіце так ніколі. Сярод украінцаў таксама гэта здаецца, нават на першае месца ўвогуле па групе злачынстваў. Але калі паглядзім на грузінаў, то там ужо сітуацыя іншая. Рабункі, крадзежы кватэр. Рабунак, напады. З мэтай абрабаваць. Так. Ёсць цэлыя банды, якія спецыялізуюцца, напрыклад, у крадзежах з кватэр, аўтамабілі, крадзежы аўтамабіляў. Карацей, вось такія значна больш сур'ёзныя рэчы. І, наколькі я разумею, зараз за іх так плотна ўзяліся. Бо то Туск, то іншыя officials ўсё часцей кажуць нават пра дэпартацыю. Так, дарэчы, ўсё часцей кажуць, і гэта падхапілі ўсе. Усе, нават левыя, здаецца, падтрымалі. Тут, скажем так, прабачце, а чаму не падтрымаць, так? Бо гаворка ідзе пра бяспеку грамадзян. Мы з табой таксама звычайныя грамадзяне, якія і мы хочам адчуваць сябе на вуліцах Варшавы бяспечна. Гэта абсалютна 100% і нармальна, так? Нават калі мы пачыналі здымкі, так, я пабачыў у твітары твіт Дональда Туска, зараз его таксама пакажам, дзе было абвешчана, што уже першыя дэпартацыі пайшлі. І, па шчырасці, шчыра, я не ведаю, што тут можна не падтрымліваць. Бо гаворка не ідзе пра тое, каб лавіць мігрантаў на вуліцах, звычайных шэрых людзей, якія там ідуць сабе да працы ці на вучобу, ці яшчэ нешта, пакаваць іх у нейкія бусы і вывозіць пад мяжу. Не, гаворка ідзе пра людзей, якія здзейснілі сур'ёзныя злачынствы. Не пра тых людзей, якія перайшлі дарогу на чырвоны свет, так? Гэта менавіта пра тых, хто зладзіў нешта сапраўды дрэннае. У нашым інтарэсе, як таксама мігрантаў, каб вось такія людзі, якія, напрыклад, там кагосьці моцна пабілі ці нешта там недзе ўкралі, абрабавалі камусьці кватэру, каб гэтыя людзі проста вярталіся назад да сябе. Зразумела, таму што яны ствараюць імідж для ўсіх мігрантаў. Яны ствараюць імідж для ўсіх мігрантаў, і яны дзейнічаюць на нашу некарысць. Яны нам ствараюць праблемы. Але я пра што падумаў? Быццам бы і раней за злачынства маглі дэпартаваць. Так.
А чаму раней іх не лавілі, не потому что выборы Мгм, потому окей. что выборы ведаеш гэта скажем так вельмі добрая нагода каб паказаць што мы працуем мы дзейнічаем. Ну і тут я скажем так не буду крытыкаваць гэтыя дзеянні, бо яны насамрэч добрыя дзеянні, так просто вакол гэтага ствараецца дадатковы шум вось каб паказаць сваю эфектыўнасць і што ну вы недарма нам плаціце грошы так за нашу працу. А давай так, магчыма я тут крыху я накручваю сябе, але ці такая праца вялася дагэтуль, бо ну вось калі пачытаць навіны вось пра все гэтыя гэнгі, то можа падацца, што просто нейкія вялікія злачынныя групоўкі ўжо гадамі дзейнічаюць у Польшчы, ніхто з гэтым нічога не рабіў і толькі зараз пачынае нешта там лавіць іх, высылаць. А раней я не ведаў, што я ў такой небяспецы. Я дакладна ўпэўнены, што польская паліцыя і раней займавалася гэтымі справамі. І не тое, каб цяпер яны з падвойнай эмоцыяй пачалі займацца гэтымі справамі, бо іх проста няма сілаў на гэта, ось, каб павялічыць нейкія свае старанні, так? Просто надаецца большая медыяльная вага. Ось, больш звяртаецца ўвагі, штодзённа нейкія канферэнцыі, прэс-канферэнцыі, так? Таксама дастаткова паглядзець выпускі навінаў, напрыклад, нават такія вельмі моцна прыхільныя ўраду, тыпу, напрыклад, ТВН, так, факты, ці такі больш, скажем так, нейтральны гэта выдажэння на Польсаце. Ось, там амаль штодзённа гэтая тема. Ёсць, увесь час пра гэта кажуць, гэта проста вельмі добрая нагода, каб паказаць сваю працу і сабраць нейкі палітычны капітал. Ну, ўсё ж такі мігранты краіне патрэбныя. І палякі добра ставяць все ж таки да мігрантаў, ну у асноўнай сваёй масе. Быццам я гэта ўжо задаваў пытанне, але мне сапраўды хвалюе. То бок ці не зменіцца краіна? Я вось так хачу запытаць. На маю думку, не. Ведаеш, ну можа падавацца, што сітуацыя пагаршаецца. Я не бачу пагаршэння сітуацыі, бо я ведаю, што было да гэтага. Ось, я просто бачу, што ўсё крыху вяртаецца да таго стану, што вось было, напрыклад, да вайны, так, да пачатку паўнамаштабнай вайны ва ўкраіне. Вось, ці Польшча станецца больш небяспечнай? На маю думку, для беларусаў не. Ось, так, канешне, мы чулі і будзем чуць пра тое, што нехта патрапіў у нейкую непрыемную сітуацыю. На жаль, гэта было, ёсць і будзе. Ну, прабачце, нават будучы беларусам, ноччу ў Шабанах у Менску можна таксама дакладна атрымаць у зубы. Таксама, як можна атрымаць у зубы на Прадзе поўнач, нават калі ты паляк, чыстакроўны. Таму, скажам так, я б не накручваў істэрыю. Адзінае што, мы у крыху прывілеяванай сітуацыі. Мы белыя славяне, ось, амаль палякі. Суседнія краіны, ось, культурна блізкія, стагоддзямі жылі ў адной дзяржаве, ось, вельмі перамешаныя паміж сабой народы, бо вельмі шмат беларусаў маюць польскія карані, там бліжэйшыя ці далейшыя. Таксама і сярод палякаў шмат людзей з беларускімі каранямі. Мы яшчэ абменьваліся рознымі даследаваннямі, там было адно, дзе у кожнага 10-га паляка быццам бы ёсць сваякі ў Беларусі. Так. Ну, ведаеш, я ўжо распавядаў нашым гледачам у падкасце нашым. Я калекцыяную такія гісторыі. Ось, у маёй галаве там парачка дзесяткаў гісторый ад палякаў, якія вось казалі, што там так, у мяне там вось там пад Ваўкавыскам недзе там жыве там сваячніца нейкая, там ці там мая бабуля з дзядулей былі там яшчэ адкусьці там з Беларусі, так. Вось, таму гэта абсолютна нармальна. Мы ўсе нашчадкі першай Рэчы Паспалітай, ось, таму не бачу ў гэтым абсолютна нічога дзіўнага. Але для мігрантаў з-па-за Еўропы агулам у Еўропе крыху горшыя часы. Ось, скажем так, вядома, адкуль гэта бярэцца, адкуль растуць ногі, так. Гэта ўсё вось наступствы дзіўнай палітыкі спадарні Ангелы Меркель, так, калі вось, скажем так, адчынілі дзверы для мільёнаў мігрантаў з-па-за Еўропы. Ось, і на пачатку там некаторыя людзі віталі гэта з энтузіязмам, але было вядома, што раней ці пазней праз тое, што гэтым людзям ўсё ж такі значна цяжэй інтэгравацца, праз вельмі вялікую культурную розніцу, моўны бар'ер і так далей, што напружанасць у грамадстве будзе ўзрастаць. Ну і сітуацыя, напрыклад, у той жа Германіі, дзе
ну, мы амаль кожны тыдзень здараецца нейкае здарэнне, так, нейкі там тэракт, так, скажем так, больше ці менш. Так это ўсё гуляе, на жаль, вось на накручванне такой, не тое, каб нават ненавісці, але такой асцярожнасці, холаднасці і па-польску кажуць нехэнчы, так, у стасунку вось да мігрантаў з-паза Еўропы. Окей, давай падсумуем. Славамір Мэнсэн рвецца ў другі тур. Што яшчэ? Ну, Славамір Мэнсэн, так, рвецца ў другі тур, ён дакладна збірае просто неверагодна вялікі капітал. Ось, гэта той самы феномен трэцяга месца, пра якой я казаў у некалі там уже вельмі даўно ў нашым падкасці. Вось, гэты капітал вельмі добра можна выкарыстаць ужо пасля выбараў. Калі ў іх атрымаецца, калі нават Славамір Мэнсэн не ўвойдзе ў другі тур, зойме ганаровае трэцяе месца і зробіць добры, вельмі добры вынік, напрыклад, там 15% і больш, так, то, ну, па-першае, ён дакладна ўвозіў гісторыю. Ось, паглядзім, ці ён паб'е рэкорд Паўла Кукіза у 15 годзе, які здабыў амаль што 21% трэцім месцам. Калі яны добра з гэтым згуляюць, то канфедэрацыя насамрэч можа увайсці ўжо ў такую вельмі сур'ёзную вялікую палітыку. Ось, і стаць прэтэндэнтам, вельмі сур'ёзным прэтэндэнтам на тое, каб пасля наступных парламенцкіх выбараў быць ва ўрадзе. Самастойна, хутчэй за ўсё не бачна, каб, у коаліцыі. Але, напрыклад, у коаліцыі з тым жа, напрыклад, правам і справядлівасцю. Гэта, ну, скажем так, не вельмі моцна верагодна, але ўсё ж такі такая верагоднасць ёсць. Дзякуй, што паглядзелі гэты выпуск. Нагадаю, што мы будзем вельмі ўдзячныя вам за падтрымку лайкамі, каментарамі, падпіскай на Баймі, Кофе ці Патрыёне. А таксама нагадаю, што нас можна падтрымаць сваімі падаткамі. Можна пералічыць 1,5% ад сваіх падаткаў ПІТ, як на, не ведаю, нейкую дабрачыннасць, нейкую грамадзянскую арганізацыю. Можна пералічыць іх на падкаст «Зроблена ў Польшчы». Мы выведзем на экран нумар КРС, на які трэба гэта зрабіць, і цэль, якую трэба ўказаць. І ў апісанні пад гэтым відэа будзе ўся дакладная інфармацыя, каб лёгка было скапіраваць, уставіць у нужныя пункты і падтрымаць нас грашыма. Дзякуй вам. Так, сябры, мы сапраўда незалежны праект, беларускамоўны праект, а беларускамоўныя праекты трэба падтрымліваць. Таму не забывайцеся пра нас. Дзякуй і да сустрэчы.